Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, а ў нашай студыі даследчыца медыа, улады і гендара Ірына Сідорская. Прывітанне, Ірына. Прывітанне. Ну а гэта значыць, што, як звычайна у праграме Gender Gap мы будзем абмяркоўваць гендерныя дысбалансы, якія ёсць у беларускім грамадстве. Ну а сёння найперш сканцэнтруемся на тым, што ўлады дэкларуюць пра роўнасць, пра падтрымку, пра сямейныя каштоўнасці, пра справядлівасць і на тым, што ёсць насамрэч на рэальным досведзе, з якім сутыкаюцца кожны дзень беларускія жанчыны. Ну вось першая навіна, якая прайшла увогуле шмат было навінаў за час паміж нашымі праграмамі, і першая, на якую, в прынцыпе, вы звярнулі маю ўвагу, першы загаловак, да, про тое, што ўлады быццам бы абвясцілі, што гендерная роўнасць у Беларусі дасягнута. Нарэшце быў нейкі семінар, канферэнцыя міжнародная па цэлям устойлівага развіцця, і там улады любяць расказаць, што паміж беларускімі мужчынамі і жанчынамі ўжо уласна розніцы як бы такой істотнай в плане умоваў, якія дзяржава ім дае в плане сацыяльнага жыцця, і няма. І вораг статыстыкі такой прыводзіцца ў доказ таго, што гэта так. А што так сапраўды няма? Вот хочу запытацца ў нашай эксперткі. Зусім не так, зусім не так, і нават гэта, ну як бы з аднаго боку смешна, канешне, а з іншага боку не смешна, бо нават тыя краіны, якія вось на самым версе гэтых усялякіх гендерных індексаў, гендерных рэйтынгаў, яны ніколі не гавораць пра тое, што яны ўжо дасягнулі гендерную роўнасць. Наадварот, яны гавораць пра тое, што колькі ў нас яшчэ праблемаў, вось тое не вырашана, гэта не вырашана і гэтак далей. Ну, чаму вось як бы беларускія ўлады вырашылі пахваліцца? Ну, з аднаго боку, напэўна, таму, што яны наогул прызвычаіліся ўжо хваліцца менавіта лічбамі, звязанымі, ну, напрыклад, з удзелам жанчын у эканоміцы, у, значыць, навучанні, у палітыцы і гэтак далей. Ну, я думаю, што асабліва нейкіх іншых як бы нагод для такой пахвальбы вельмі мала, а вось тут як быццам бы лічбы ёсць. Але калі менавіта вось такія адказныя дзеячы, адказныя менавіта за мэты ўстойлівага развіцця пра гэта гавораць, но мне наогул становіцца страшна, бо гэтыя людзі павінны ўсё ж такі разумець, што такое гендерная роўнасць і што вось, напрыклад, саміх фактаў пра тое, што беларускія жанчыны працуюць, беларускія жанчыны вучацца, беларускія жанчыны займаюць там нейкія кіраўнічыя пасады, гэтага яшчэ недастаткова для таго, каб сказаць, што вось паглядзіце, у нас гендерная роўнасць і ўсё добра. Чаму недастаткова? Вот лічбы насамрэч выглядаюць так. Давайте я зацытую. Па-першае, у Беларусі большасць насельніцтва гэта жанчыны, 54%. Вы дамінуеце. Да, значыцца, узровень занятасці сярод жанчын у працаздольным узросце 85,6%. Больш на цэлы адсотак, дакладней на працэнтны пункт, а не на адсотак больш, чым мужчын. Твох жанчын нават больш працуе, чым мужчын. Ну, роўнасць... З усімі стэрэатыпамі пра тое, што працуюць і зарабляюць мужчыны, а жанчыны там як бы невядома чым займаюцца. Альбо там займаюцца сабой, там сваёй там прыгажосцю і гэтак далей. Не, лічбы паказваюць, што сярод працуючых жанчын больш. Аказваецца, да, у Беларусі больш жанчын працуе, чым мужчын. І трэба яшчэ пашукаць такую краіну на самой справе, бо гэта, ну, для, напрыклад, заходняй Еўропы гэта як бы незразумела, бо там яшчэ як бы мужчыны больш сярод працуючых. Ну, далей, глядзіце. Доля жанчын сярод дзяржаўных службоўцаў вышэйшага звена 57%, больш, чым мужчын. У органах мясцовага самакіравання 48% жанчын. Амаль столькі ж. Сярод кіраўнікоў і намеснікаў кіраўнікоў вясковых, гарадскіх, пасялковых выканаўчых камітэтаў
72%, суддзяў 67% жанчын. То бок вот вы, калі прыходзіце, вы заўжды кажаце, што жанчын больш сярод настаўнікаў і настаўніц, да, сярод дактароў. Медыцынскіх, да. так. Вось, а тут яны такую статыстыку выкацілі па вот, органах дзяржаўнага кіравання, нават няхай і лакальных, да? Вось, і нават па дзяржслужбоўцах вышэйшага звена. Так хіба гэта не... У чым падвох, Краці? Хіба это не сведчыць пра роўнасць? Тут вельмі шмат падвохаў, пра роўнасць не сведчыць. Глядзіце, я на самой справе магу кожную лічбу як бы аргументаваць, але, напэўна, на гэта няма часу, і я скажу пра тое, што гэта толькі фармальныя лічбы. Але калі мы паглядзім, што за гэтымі лічбамі стаіць, мы ўбачым, што зусім не ўсё так добра, як гэта хочуць паказаць. Ну, па-першае, так, беларускія жанчыны працуюць. Беларускія жанчыны вельмі адукаваныя. Беларускіх жанчын больш, чым беларускіх мужчын. Гэта як бы факты. Але калі вось мы гаворым нават пра тое, што значыць жанчыны працуюць, заняты нават у дзяржворганах, у дзяржкіраўніцтве, а ці маюць яны рэальны ўплыў на прыняццё рашэнняў? Альбо гэта толькі лічба. Ну вось вы не сказалі, значыць, любімую лічбу нашых чыноўнікаў пра тое, колькі жанчын у беларускім парламенце. І там іх дастаткова, ну, каля... нават больш, там 37-38%. Ну, як бы, калі ёсць ужо траціна, гэта, як бы, лічыцца вельмі добры паказчык, бо, ну, як бы, вось гэтая палітычная барацьба рэальная, яна не спрыяе таму, што жанчыны як бы атрымліваюць парламенцкія мандаты. Але калі мы зададзім пытанне, і нават мы можам яго не задаваць, бо мы адразу ведаем адказ, а ці ёсць як бы рэальная магчымасць прыняцця самастойных рашэнняў гэтага парламента? Да няма ніякіх. Тое самае пра суддзей. Вось вы зараз сказалі, што гэта ў нас суд на самой справе гэта незалежная галіна ўлады? Да зусім не. Але вось, напрыклад, калі мы возьмем гэтую самую выканаўчую ўладу, вось уладу, дзе, ну, не тое, што вельмі шмат гэтай улады, але ў параўнанні з іншымі галінамі ўлады менавіта ў выканаўчай уладзе, ну, як бы там вось гэтыя людзі, якія там, яны шмат што могуць. Але таксама не стамляюся гаварыць, сярод міністраў няма ніводнай жанчыны. І калі яны былі, гэта, ну, максімум было 3 там. І не адначасова, а ў розныя часы. І таму ў мяне вось пытанне, што, ну, калі ў нас гендерная роўнасць, а чаму вось сярод міністраў няма ні адной жанчыны? Што, жанчыны не хочуць быць міністркамі? Жанчыны не спраўляюцца з тым, каб быць міністркамі? Чаму вось яны там, напрыклад, спраўляюцца ў судзе і у тым ліку, значыць, на вышэйшых узроўнях іерархіі, а не, як бы, не спраўляюцца з міністэрскай працай. За ўвесь час існавання незалежнай Беларусі толькі 2 жанчыны віцэ-прэм'еркі. Тое самае на ўзроўні гарвыканкамаў, райвыканкамаў, да там жанчын амаль няма. Там, можа, ну, дакладна гэта будзе не двузначная лічба нават жанчын, якія кіруюць там райисполкомамі і гэтак далей. Калі мы возьмем буйныя прадпрыемствы, буйныя арганізацыі, таксама там нет жанчын, а гэта менавіта структуры, у якіх ёсць хаця б нейкія рэсурсы, нейкія магчымасці, нейкая ўлада. Таму вось гаварыць, што як бы жанчыны працуюць, але яны працуюць не там, дзе яны маюць уладу, маюць магчымасці і могуць прымаць самастойныя рашэнні. Ну, то бок, у вясковых саветах ясна, што ёсць жанчыны, таму што у вёсках увогуле, мне здаецца, амаль-то і засталіся жыць збольшага жанчыны. І гэта тоже з іншага боку, вясковы савет што вырашае? Ну... А калі і наогул гендерная роўнасць, гэта не значыць, што як бы усе правы і магчымасці маюць толькі жанчыны. Гэта як бы такое, ну, баланс паміж правамі і магчымасцямі мужчын і жанчын. Калі мы гаворым, што ў нас, значыць, 54% жанчын, 46 мужчын. А чаму ў нас так мала мужчын?
А вось як калі мужчын нараджаецца заўсёды больш, ну як бы як так сталася, што вось мужчыны паміраюць у там раннім узросце, паміраюць як толькі выходзіць на пенсію, не дажываючы да гэтай пенсіі. І тут як бы вось калі мы хочам адказаць на гэтыя пытанні, у нас тут такія бездны як бы інфармацыі, пра што трэба гаварыць. Таму вось яшчэ раз, гендерная роўнасць гэта не толькі калі у вас ёсць прыгожыя законы, але гэтыя законы існуюць толькі на паперы. Гэта рэальныя правыя магчымасці людзей, незалежна ад гендеру, рэалізаваць сябе. Таксама я скажу, вось мы напэўна будзем пра гэта гаварыць, вось адпачынак па доглядзе за дзіцёнкам у Беларусі можа браць і маці, і бацька. Але сярод тых, хто яго бярэ, толькі 2% мужчын. Статыстычна хіба насамрэч. Я чытаў, што нават там 1 з нечым адсоткаў, што там скругляецца нейкім чынам да 2. Ну, вось так. 98%. Так тады як бы мы дэкрэтніц гэта жанчыны. Жанчыны. Так значыць, тады я задаю 2 пытанні. А што жанчынам не трэба рэалізавацца у прафесіі, у кар'еры, у іншых нейкіх іншых справах. Як бы тады атрымліваецца, што догляд за дзіцём гэта выключна як быццам жаночая справа. Прынамсі да 3 гадоў. Так, але гэта дакладна не маркер гендернай роўнасці. І пытанне, а чаму мужчыны не могуць як бы таксама ажыццяўляць сваё права на тое, каб быць са сваім дзіцём, каб даглядаць сваё дзіця і гэтак далей. Я думаю, што яны могуць, але просто не хочуць. Не лічаць, што так як бы прынята. Я згодная, так, яны лічаць, што так не прынята, але калі яны так лічаць, ну мы дакладна не можам гаварыць пра гендерную роўнасць. Таму вось яшчэ раз, калі вось беларускія чыноўнікі хваляцца тым, што ў нас ёсць гендерная роўнасць, ну як бы гэта не толькі не адпавядае рэчаіснасці, гэта паказвае, што яны як быццам самі не разумеюць, што такое гендерная роўнасць. І бяруць вось нейкія прыгожыя лічбы. Зразумела там, калі гэтыя лічбы розных краін значыць суадносяцца, ну там же кантэкст беларускі, ну напэўна ніхто не ведае, альбо там мала хто ведае. І калі вось яшчэ раз мы бачым прыгожыя лічбы, што там жанчыны вось сярод суддзей, сярод там органаў дзяржупраўлення, ну як бы камусьці гэта можа паказацца ну добрая лічба, але гэта нерэальны уплыў жанчын на прыняцце рашэнні не толькі у фармаце ўсёй краіны, а нават на тое, што датычыць перш за ўсё саміх жанчын. Гэта не самі жанчыны вызначаюць. І вось прыклады, якія мы прыводзім і там на ўсіх нашых перадачах, яны пра гэта самае. Вот хочу яшчэ дадаць адной лічбай тую частку размовы, якая датычыцца адпачынка па дагляду за дзіцём. Так, вот лічбай у 2% мужчын, якія ідуць у дэкрэт, улады не хваляцца, зато яны хваляцца іншай лічбай. Пішуць, што за 5 гадоў у 5 разоў вырасла колькасць мужчын, якія вот і далей, як мне здаецца, ідзе падмена паняццяў. І большасць чытачоў гэтай навіны, да, вот хто пабачыць гэтую навіну, яны падумаюць, што гаворка ідзе пра дэкрэт. Да? З 2%, а насамрэч, з 2% до 10 вырасла колькасць мужчын, якія карыстаюцца сваім правам взяць 14-дзённы адпачынак вось на час адразу пасля нараджэння дзіцяці. Да? А выглядае гэта быццам бы адпачынак там по дагляду пасля нараджэння дзіцяці. Да? І я думаю, што ў часткі людзей рэальна складаецца у галаве і застаецца, што ўжо у нас 10% мужчын ідуць у дэкрэт. Насамрэч гэта абсалютна не так. Да? Як бы, канешне, добра, што мужчыны пачалі карыстацца сваім правам 14 дзён, 2 тыдні пабыць побач са сваім дзіцём народжаным і са сваёй жонкай, значыцца, вот, неяк наладзіць там побыт, вот, вкаціцца ў гэтае новае жыццё. Але ў мяне ізноў жа пытанне, а чаму толькі 10%? Ну, это ж рэальна права на 2 тыдні сысці ў адпачынак і вот, да гэтага новага жыцця прызвычаецца.
Лишь роўна 10% толькі бярэ. Ну вось я пра гэта і гавару, што як бы на паперы гэта можа выглядаць прыгожа. Паглядзіце, беларускія мужчыны, бацькі маюць права, калі ў іх нарадзілася дзіця і пакуль яшчэ гэтаму дзіцяці не сталася 6 месяцаў, яны могуць узяць яшчэ вось такі дадатковы адпачынак на 14 дзён. Вось як бы на паперы на самой справе прыгожа, я не ўпэўнена, што ва ўсіх краінах як бы мужчыны маюць такую магчымасць. Але гэтай магчымай карыстаецца кожны 10-ы бацька. Толькі кожны 10-ы бацька. І здаецца, ну тады краіна, сістэма кіравання павінна была б задаць пытанне, а чаму? Чаму для 90% як бы мужчын гэта як бы непрывабна? Ну і спытаць іх, і я як экспертка таксама маю свае адказы. Ну, па-першае, гэта не аплочваемы адпачынак. І далёка не кожная сям'я можа вось, ну, як бы замест як бы поўнай заработнай платы атрымаць вось гэтыя 50%, і гэта таксама важна. А па-другое, я думаю, шмат хто з мужчын хацеў бы скарыстацца гэтым адпачынкам, але вось менавіта ў сілу таго, што ў грамадстве ёсць гэтыя стэрэатыпы, ну, яны баяцца, што вось іх там будуць асуджаць, альбо будуць... Да. Куды ты пашоў? Да, Сэнсе? Да, будуць з іх смяяцца, будуць там неяк іранічна да іх ставіцца, а можа гэта як бы перашкодзіць там далейшай кар'еры, а можа потым, значыць, гэты кіраўнік скажа, а вось памятаеш, калі ты трэба было працаваць, а ты, значыць, пайшоў, вось для цябе, значыць, праца нічога як бы не вартая, ты перш за ўсё там пра свае там нейкія свае персанальныя справы як бы дбаеш. І, ну, гэта таксама бар'ер, каб мужчыны гэтым карысталіся. Таму вось я кожны раз гавару, што мала як бы фармальна і нават юрыдычна сказаць пра тое, што ў вас як бы ёсць такое права. Трэба стварыць магчымасці, каб людзі гэтым правам карысталіся. Але ў мяне таксама тут да чыноўнікаў. Значыць, зразумела, ну яны ж гэта каментавалі, і вось, значыць, гэты намеснік кіраўніка гэтай спецыялізаванай парламенцкай камісіі па сям'і, і ён, значыць, гаворыць, паглядзіце, якая, значыць, гэта добрая навіна, гэта дапаможа, значыць, бацьке дапамагчы маме вось, значыць, на гэтым складаным жыццёвым этапе. І вось тут у мяне ступар. А чаму дапамагчы маме? Ну да, у яго як бы не складаны жыццёвы этап, да? Не, вось я нават не пра тое, а чаму як бы догляд за дзіцём, ён як быццам бы аўтаматычна становіцца менавіта абавязкам жанчыны. Між іншым, калі жанчына толькі нарадзіла, яна знаходзіцца ў адпачынку па цяжарнасці і родах. Не па доглядзе за дзіцём. Яна менавіта вось у гэтым медыцынскім адпачынку, каб аднавіць сваё здароўе. Ну, як бы мужчына не выношваў, не нараджаў і гэтак далей. Ну, і чаму мужчына як бы не павінен узяць сваю долю бацькоўскай адказнасці за сваё ўласнае дзіця? І вось калі яшчэ раз прадстаўнік спецыялізаванай, значыць, камісіі палаты прадстаўнікоў гаворыць пра тое, што так, мужчыны атрымаюць магчымасць дапамагчы сваім жонкам, ну так гэта ж мы тады наадварот узмацоўваем вось гэтыя стэрэатыпы. Мы тады і гаворым, што як бы дзіця гэта адказнасць жанчын, а вось такія добрыя сучасныя мужчыны, яны вось нават 10% яны ідуць і дапамагаюць. Ну, якая гэта, выбачайце, гендерная роўнасць? Так сабе гендерная роўнасць, ну гэта значыць, сябры, што для нашай праграмы, якая называецца Gender Gap, яшчэ ёсць тэмы для абмеркавання, вялікае поле праблем, і я б нават сказаў не тое, што вялікае, калі мы кажам пра гендерную роўнасць у Беларусі і гендерны прабел, гендерны разрыў, то можа быць нават і бясконца. Я нагадваю, што гэта жывы эфір, сябры, у нас ёсць чат трансляцыі, вы можаце
пакідаць свае заўвагі вельмі карысныя, пакідаць пытанні, на якія мы можам адказаць, а можам і не адказаць, як пойдзе. Ну але канешне, калі што-небудзь змястоўнае, то абавязкова закранем. Вось, напрыклад, у чаце пишут: Сидорская не понимает ничего про традиции. Разумеете, Ирина Владимировна? Традиция такая у нас в громадстве. Вот традиция. Ну, глядите, традиции на самой справе складаюць... Сидеть дома, а мужчина... Так ей дапамагае. Увольны ад там. Так мы ж пачалі з таго, што беларускія жанчыны не сядзяць дома, што яны вучацца, што яны працуюць. 85,6%. Больш, чым мужчыны. А потым аказваецца, што значыць у нас такія традыцыі, што яшчэ жанчыны павінны браць на сябе ўсе, значыць, хатнія абавязкі. Усе абавязкі звязаныя з дзецьмі. Ну тады пра якую гендерную роўнасць мы гаворым? А пра традыцыі людзі складаюць традыцыі. Людзі складаюць. Гэта ад нас залежыць, якія ў нас традыцыі. Ну, канешне, можна гаварыць пра тое, што грамадства заўсёды неаднароднае. Ёсць розныя групы, ёсць там больш патрыархальныя, больш сучасныя. Але я думаю, ўсё ж такі, для Беларусі, для такой, даволі адукаванай, не даволі адукаванай краіны, гарадской краіны, такой інфармацыйнай краіны, і традыцыі павінны быць сучасныя. Калі мы гаворым пра партнёрскую мадэль паміж там мужчынам і жанчынай, і вось яшчэ раз, дзіцё гэта гэта абавязак абодвух. Гэта даглядаць дзіця абавязак абодвух. І калі мы, я кожны раз гавару, што калі мы хочам, каб больш нараджалася дзяцей у Беларусі, вось якраз вельмі такім карысным будзе, калі мужчыны будуць займацца сваімі дзецьмі, калі жанчыны будуць ведаць, што ў любым выпадку гэта не толькі іх персанальная адказнасць, што значыць бацькі гэтых дзяцей будуць са сваімі дзецьмі, там незалежна ад усяго астатняга. Рухаемся далей, сябры, і рухаемся да тэмы, якая ў нас сёння насамрэч заяўленая галоўнай. Я думаю, што тэма, праз якую жанчыны 40+ узненавідзяць эканаміста Льва Львоўскага у першую чаргу, які раз за разам, Леў спецыяліст па дэмаграфіі, і ён раз за разам здымае тэму пенсійнага ўзросту, дакладней у яго пытаюцца пра пенсіі, пра дэмаграфічную сітуацыю. Справы там, трэба сказаць, у Беларусі не вельмі. Маладых людзей працаздольных, з падаткаў якіх выплачваюцца пенсіі пенсіянерам, робіцца ўсё менш, адпаведна. Неяк трэба гэтае пытанне вырашаць, і Леў даволі часта кажа, што адзін з даступных уладам механізмаў, адзін з нешматлікіх даступных уладам механізмам — это выраўняць пенсійны ўзрост паміж мужчынамі і жанчынамі. Сёння мужчыны, наколькі памятаю, на 5 гадоў пазней сыходзяць на пенсію. Это таксама гендерная роўнасць будзе, калі выраўняць пенсійны ўзрост паміж мужчынамі і жанчынамі. Ці тут ёсць ўсё ж такі нейкі нюанс? Дакладна, калі проста выраўняць пенсійны ўзрост, каб ён стаў аднолькавым паміж мужчынамі і жанчынамі, гэта дакладна не гендерная роўнасць, бо гендерная роўнасць ніколі не пра аднолькавасць, а пра тое, што трэба ўлічваць сітуацыю і з мужчынамі і жанчынамі. Я згодная з тым, што пенсія, вось гэта ўсё, што з гэтым звязана, гэта на самой справе вельмі актуальнае пытанне, і пытанне балючае, бо яно закранае ўсё больш людзей, і людзей, між іншым, які ўжо не могуць істотна на гэта паўплываць. Гэта людзі, якія ўжо не могуць змяніць сваю жыццёвую альбо там прафесійную траекторыю, каб падрыхтавацца лепш да вось гэтых новых правілаў, і таму гэта заўсёды вельмі ўразлівыя групы, і таму гэта заўсёды вельмі вострае пытанне.
тое, што ў нас неэфектыўная пенсіённая сістэма і тое, што яе трэба змяняць, гэта тут няма пра што спрачацца. Гэта так і ёсць, але вось як яе можна змяняць і менавіта што датычыць жанчын, вось тут так, я б хацела бы выказацца, ёсць што сказаць. Ну, я адразу скажу вось то, што з чаго я пачала. Напэўна, ўлада пойдзе на гэта, бо вельмі мала іншых нейкіх інструментаў, але я не думаю, што гэта будзе ўдалы шлях і ён будзе крытыкавацца, гэты варыянт, і вось як бы з якіх нагод ён будзе крытыкавацца. Вось яшчэ раз сказаць, што вось у нас гендерная роўнасць, таму мужчыны і жанчыны павінны там у 63 гады, напрыклад, зараз жанчыны ў 58, мужчыны ў 63, і зараз вы ўсе павінны ў 63, ну гэта дакладна, гэта не будзе добрым рашэннем, гэта вось пра тое, што як быццам усе людзі аднолькавыя. Але глядзіце, што я маю на ўвазе, мы пра гэта з вами гаварылі. Жыццё, якое пражываюць мужчыны і жанчыны да пенсіі, яно рознае. І вось менавіта пра гэтую другую змену, пра якую вось мы як бы ўсю перадачу гаворым, пра ўсе гэтыя хатнія абавязкі, пра нараджэнне дзяцей, пра догляд за дзецьмі, ну гэта ўсё кладзецца перш за ўсё на жаночыя плечы. І таму атрымліваецца, што як бы ну вось працавалі па-рознаму да гэтага ўзросту, працавалі нагрузкі, былі розныя у мужчынскай і ў жаночай сацыяльных груп, а як бы на пенсію павінны ісці у адзін час, ну гэта несправядліва. Гэта несправядліва на ўзроўні разумення звычайнага чалавека. Але глядзіце, давайте паглядзім як бы зусім па-іншаму. Вось я якраз, калі б я зараз жыла ў Беларусі, мне трэба было б ужо думаць пра пенсію. Яшчэ раз, у нас у 58 гадоў жанчыны ідуць на пенсію. Я б для сябе персанальна разглядала гэта менавіта як дыскрымінацыю жанчын. Бо я дакладна не хачу на пенсію, бо я разумею, што я страчу. Калі людзі выходзяць на пенсію, гэта не значыць, што людзі будуць адпачываць. Ну, прынамсі, для беларусаў і беларусак дакладна гэта не тое, што вы жанчына як бы працавала, выгадвала дзяцей, а зараз вось нарэшце яна зможа рэалізаваць свае там планы, напрыклад, там вандраваць па свеце, займацца выключна сваімі хобі там і гэтак далей. На жаль, гэта не нашая сітуацыя, бо перш за ўсё гэта грошы. Усё ж такі, калі людзі працуюць, яны атрымліваюць грошы. Пенсія, ну, яна значна меншая, чым заработная плата. І тады што атрымліваецца? Перш за ўсё для жанчын. Жанчына сыходзіць на пенсію, яна перастае быць самастойнай, яна перастае, ну, яна як бы адразу страчвае вось усе тыя магчымасці, якія дае праца, акрамя грошай. Ну, напрыклад, самарэалізацыя, кантакты з іншымі людзьмі, цікавае жыццё, там, не ведаю, павага, там нейкія мерапрыемствы, нейкае вось тое, што называецца сацыяльным жыццём і гэтак далей. Але чым хутчэй за ўсё гэтая жанчына будзе займацца? Яна будзе займацца працай, толькі ўжо неаплочваемай працай. Хутчэй за ўсё, яна будзе больш занятая вось гэтымі хатнімі справамі. Калі хутчэй за ўсё яна будзе займацца унукамі, яна там будзе займацца дачай альбо там вёскай, гаспадаркай, і яна будзе працаваць. Але яна будзе працаваць ужо цалкам бясплатна. Насамрэч роўна пра гэта зараз пішуць у каментарах. Жанчына, выходзячы на пенсію раней, атрымлівае бясплатную працу сядзелкі па дагляду за бацькамі і яе мужам, якім
яе і мужа, якім Вось. зараз па 80 гадоў. Да. І пра ўнукаў таксама Вось. напісалі. І я таксама пра гэта не сказала, што 11 Олс. вельмі верагодна, што яе бацькі жывыя, яго бацькі жывыя, імі трэба як бы апекавацца, гэтым трэба займацца, і гэта зноў усё ляжа на жаночыя плечы. І тады атрымліваецца, што як бы з працы аплочваемай такой, паважанай, мы жанчыну выгналі яе на вось гэтую бясплатную працу, і яна не адпачывае, яна працуе, толькі яна ўжо цалкам залежная, напрыклад, альбо ад свайго мужа, які адзіны працуе, альбо не ведаю ад дзяржавы, ад вось гэтай пенсіі малой, якую яна атрымлівае, альбо можа ад сваіх дзяцей, але любая залежнасць гэта не тое, што б хацелася б мець, асабліва як бы ў канцы у больш такім сталым веку. Таму вось калі мы гаворым пра пенсійны ўзрост для жанчын, я думаю, тут вельмі шмат і за і супраць. Між іншым, вось яшчэ такія моманты. Жанчыны звычайна робяць сваю кар'еру ў больш сталым узросце. Бо так, жанчыны, у них ёсць нейкі перапынак звычайна на нараджэнне, выхаванне дзяцей, і нейкіх кар'ерных высот жанчыны дасягаюць рэальна да 50 гадоў. А калі вось у 58 уже трэба ісці на пенсію, што атрымліваецца? У 50 гадоў жанчына уже як быццам становіцца неперспектыўнай. Ей уже гавораць, вам там скора на пенсію, мы там уже у ніякія новыя праекты там вас зваць не будзем, а для чаго там вам нейкае падвышэнне кваліфікацыі, а вы уже наогул як бы вам трэба пра пенсію думаць. І вельмі шмат так можна маніпуляваць жанчынамі. А жанчыны так, яны часцей працуюць у дзяржаўным сектары, і вось як бы для дзяржавы, вось тут як бы прастора для таго, каб мець гэты адміністратыўны рэсурс, і вось гэтымі кваліфікаванымі жанчынамі так маніпуляваць так, як дзяржаве будзе гэтага хацецца. З іншага боку, жанчыны вельмі у нас адукаваны, і жанчыны вельмі часта працуюць спецыялістамі альбо кіраўнікамі не на вышэйшых узроўнях, а на такіх больш сярэдніх узроўнях. А гэта праца, якую і ў 70 гадоў, напэўна, можна выконваць, там і нават і ў 80 гадоў, бо жыццё будзе расці, якаснае жыццё будзе расці. Ва ўсім свеце, напэўна, людзі будуць выходзіць на пенсію ў больш такім старэйшым узросце. Таму вось для нейкіх сацыяльных груп жанчын адукаваных, кваліфікаваных, якія жывуць у гарадах, зараз сітуацыя з пенсіямі з'яўляецца дыскрымінацыяй. Але калі мы возьмем, напрыклад, жанчын у сельскай мясцовасці, якія ўсё жыццё былі занятыя, не ведаю, фізічнай, цяжкай фізічнай працай, напэўна, так, яны, напэўна, як бы чакаюць гэтага пенсійнага ўзроста. Але гэта вось яшчэ раз паказвае, што людзі розныя, ёсць розныя сацыяльныя групы, гэта пытанне трэба абмяркоўваць, трэба неяк падыходзіць да яго так вельмі гнутка, вельмі так, вось можа для адной сацыяльнай групы так, для іншай па-іншаму. І перш за ўсё спытаць саміх жанчын, як бы чаго яны хочуць. Я вось як бы ні разу не бачыла, каб тыя самыя дзяржаўныя медыа альбо там нейкія іншыя дзяржаўныя інстытуты вось спыталі ў жанчын, у тым ліку наконт гэтага пенсійнага ўзросту. Атрымліваецца, у жанчын хутчэй за ўсё будуць розныя меркаванні, і яны падзеляцца нейкім чынам. Напэўна. Улічваючы, што гарадскіх жанчын, як і ў прынцыпе гарадскіх жыхароў у Беларусі больш, то хутчэй за ўсё, канешне, вось гэтая думка пра тое, што пенсійны ўзрост трэба падвышаць, што вось гэтая планка
перашкаджае, яна ўсё ж таки будзе дамінуючай. Напэўна так, але дзяржаве трэба ствараць вось гэты супраціэйджысцкія механізмы, бо калі, ну, напрыклад, там чалавек, напрыклад, у 45 гадоў піша пра тое, што страціў працу і нідзе не магу знайсці іншае, бо мне гавораць, я ўжо стары, так што мы тады будзем гаварыць вось пра жанчын у 50, у 55 гадоў, ну так тады трэба як бы шмат што змяняць, а не толькі сам вось гэтую лічбу пенсійнага ўзросту. Вось гэта і ёсць і праца і з дзяржаўнымі інстытутамі, і з грамадскім меркаваннем. І трэба канешне, займацца, бо жыццё мяняецца і павінны мяняцца правілы, па якіх гэта жыццё уладкована. Але трэба гэтым займацца. Вось паставім мы коску на гэтай тэме і пераб'ю як бы наше такое гарманічнае цячэнне стрыма тэрміновай навіной, якой мы ў прынцыпе можам знайсці і гендерны аспект, калі шчыра. Лукашенко сёння прымае з дакладам прадстаўніка Беларусі ОАН Валентина Рыбакова. Па-першае, Валентин Рыбаков гэта бадай што адзіны беларускі высокапастаўлены чыноўнік, якога менш ведаюць самога па імі і прозвішчы. Карацей, муж Натальи Петкевич, сябры. Вот я думаю, што это реально адзіны топ-чыноўнік беларускі, чыя жонка ва ўладзе зрабіла больш крутую і больш заўважную кар'еру. А вы ведаеце, а вось я, напэўна, можа, з вами як бы не пагажуся на 100%. Мне здаецца, у яе больш публічная кар'ера. Больш публічная, заўважная. А у яго такая больш ценявая. Не трэба думаць, што ён там не... ён уплывовы, ён важны чалавек. І мала таго, на ім зараз, як вот заўважу, зноў жа сам Лукашенко, ляжыць вось гэта налажванне стасункаў паміж Беларусю і ЗША, але факт, што, ну, сапраўды яго жонка больш публічная і больш вядомая. А давайте я тут найду адразу гендерны аспект. Так тут і ёсць гендерны аспект. Нет, так гендерны аспект менавіта на том, што яна віцэ-прэм'ерка па сацыяльных пытаннях. А сацыяльныя пытанні не могуць быць непублічнымі. Гэта вельмі публічная сфера. Гэта сфера, дзе вось уся крытыка грамадская, яна як бы збіраецца, і ну там вельмі складана ў гэтым сэнсе. Ты заўсёды як бы знойдуцца вось гэтыя сацыяльныя групы, якія чымсьці незадаволены. І для мяне здесь вось вельмі такое паказальнае размеркаванне абавязкаў. Жанчыну менавіта кінулі на амбразуру вось гэтага крытычнага грамадскага меркавання, а мужчына займаецца, ну, такой непублічнай, вельмі важнай, але там, дзе па значэнню не будзе такой публічнай крытыкі, як бы дзейнасцю. Ну, ладно, тут навіна-то не ў тым, што Валентин Рыбаков – это муж Натальи Петкевич, навіна ў тым, што Лукашенко выказаўся, вось адзіная цытата, якая пакуль што ёсць з гэтай сустрэчы, яна гучыць так. Лукашенко Рыбакова кажа: «На твою голову выпала и честь, и большая-большая работа по налаживанию отношений между США и Беларусью. В тесном контакте работаешь с Джоном Коулом. Передай ему самые добрые пожелания и его прелестной супруге», сказаў Александр Лукашенко. Ну, тут нават дзве навіны. Першая, гэта все ж таки ідзе гэты трэк перамоўны. Як вы абсолютно слушна сказалі, ён ідзе абсолютно не публічна, нічога. Апошнія 2 месяцы просто няма ніякіх навінаў в пабліку, на паверхні. Ну, але калі Лукашенко кажа, значыць, нешта адбываецца незаўважнае, і, ну, канешне, мы спадзяемся ўсе, што такія заявы пра, ну, нейкія паспяховыя перамовы пра налажванне адносінаў паміж ЗША і Беларусі, яны могуць папярэднічаць вызваленню групы палітвязняў, таму што мэта Джона Коула, мэта Трампа, якога Джон Коул прадстаўляе ў Беларусі, гэта вызваленне палітвязняў. Ну, а мы, вось, азнаёміўшы вас з гэтай часткай, з базай, я б сканцэнтраваўся яшчэ крыху на вось гэтай апошняй фразе: «Передай ему самое доброе пожелание и его прелестной супруге». Но з аднаго боку, мне здаецца вельмі круто, што Лукашенко не забыўся у сваёй фразе і пра жонку Коула, якая прыязджала разам з ім у Беларусь. Я не памятаю, ці брала на інтэрв'ю, яна вядомая тэлевядоўца у ЗША, вось, ну, але тым не менш, так?
прынамсі яна давала пасля інтэрв'ю пра гэтую паездку на амерыканскіх амерыканскім медыям, на амерыканскіх тэлеканалах, але вот гэта вот ему самае добрае пажеланне і его прелесныя супругі. Вось наколькі, як вы думаеце, да месца вось гэта слово пра прелесную супругу, вот можа ён сказаць просто ему самае добрае пажеланне і его супругі. Як бы да, ну вот чаму акцэнт на тым, што Джон Коул дзелавая каўбаса, вырашае пытанне з Валентином Рыбаковым, а супруга у него прелесная. Ну, вы прагаварылі ўжо, напэўна, палову майго адказу. Тут відавочна не гэта ўсё. Я з вами згодна, і відавочнае такое сексісцкае ўспрыняццё Лукашэнкам жанчын, перш за ўсё менавіта па знешнім выглядзе, а потым усё астатняе. Ну, канешне, мне нават здаецца гэтае слово прелеснае, вось калі ты не ведаеш, як бы што сказаць такога добрага, ён мог сказаць вашай паспяховай, вашай там, ну, не ведаю, нейкае іншае слово, а вот прелеснае, ну гэта калі ну ты ўжо не ведаеш, як вось чым гэтая асоба вызначаецца і таму штосьці пра яе сказаць. Ну вось яшчэ раз там эфектыўнай, результатыўнай, нават абаяльнай, нават там ну якой заўгодна, а вот прелесная, ну здаецца і да маладых, напэўна, зусім маладых жанчын можа падыходзіць, якія там яшчэ не зрабілі сваёй кар'еры, і вось як бы ты не ведаеш, як яе пазначыць, ну тады вось так гаварыш. Ну я думаю, для Лукашэнкі вельмі важна тут наогул перахапіць павестку і паказаць, што не толькі Святлана Ціхановская як бы камуніцыруе са спецпрадстаўніком, што ў яго таксама вось гэтыя ёсць з ім сувязі, менавіта вось гэтыя міжасабовыя, ён жа як бы любіць гэта вельмі падкрэсліваць. Ён таксама не ідзе па інстытуцыйным шляхам, яму вось больш гэтыя такія асабістыя, але так вось вы сказалі, што жонка Коула, яна як бы зрабіла вельмі добрую кар'еру, тэлевізійную, журналісцкую кар'еру, і напэўна, ну для амерыканцаў, ну яна больш вядомая і больш як бы яе ведаюць, і нават калі мы нават усю гісторыю ведаем, што менавіта ж яна Трампу і параіла ўзяць свайго мужа менавіта там для нейкіх вось такога рода даручэнняў. Ну як бы гэта яна зрабіла вось увесь гэты трэк. Яна зрабіла яго фактычна. Ну, я не ведаю іншую там прафесійную біяграфію Коула, але да Беларусі дакладна. Наколькі я памятаю, ён юрыст. Ну, то бок, ён таксама добры чалавек, безумоўна, і прафесіянал, але... Пасланнік, спецпрадстаўнік, гэта значыць, што ён не ў гэтай адміністрацыі, ён з іншага зусім поля і быў узяты менавіта вось для гэтага канкрэтнага даручэння. І гэта, ну, зрабіла яна, таму, як бы, ну, напэўна, можа, і ёй мы таксама павінны быць удзячныя за вось, за тое, што за палітвязняў, да, перш за ўсё. Але ну Лукашенко сексіст, гэта так было заўсёды. Ён хацеў напэўна зрабіць камплімент, але мы ведаем, гэта вось гэты самы добразычлівы сексізм, што калі як быццам гавораць, ну прелесная, вось такая добрая, прыгожая і гэтак далей, але ну паказваюць, што як значыць, як асоба ты нічога не вартая, ты прелесная. І як бы гэта галоўнае. Ну што ж, у нас насамрэч засталося 3 хвіліны і яшчэ 3 тэмы, якія мы анансавалі, але якія мы відавочна ўжо не паспеем закрануць. Гэта былі тэмы таго, як выглядае эка, бясплатная эка ў Беларусі, тэма скандалу з пракладкамі, якія не атрымалася набыць на запраўцы Беларуснафты, з рэакцыяй самой Беларуснафты, з рэакцыяй мужчын на гэтую навіну. Там хваля неразумення, чаму ўвогуле пракладкі мусяць прадавацца на запраўцы з боку мужчын, з боку жанчын, чаму там мусіць прадавацца 10 відаў піва і чіпсаў, а для пракладак не знайшлося месца, як бы, да. І яшчэ адна у нас была тэма пра Анжэліку Мельнікаву. Насамрэч пра тое, што як бы гэтыя тэмы, мне здаецца, апошнія 2, яны пра дзяржаву і грамадства. Вот давайте, можа быць, каротка пагаворым пра гэта. Да, вот што
нам ўжо эка можа быть пакінем на наступны раз, да, можа быть будуць там яшчэ якія-небудзь навіны. Што мы можам зразумець пра беларускую дзяржаву і пра беларускае грамадства па вось рэакцыі на вось гэтую навіну пра прокладкі Беларуснафту і ў прынцыпе пра беларускае грамадства вось на навіне, на кейсе, на новых фактах пра Мельнікаву. Ну, давайте про Беларуснафту спачатку. Для мяне вось бачна, што як бы дзяржава ўвесь час гаворыць, што яна клапаціцца пра жанчын. Год беларускай жанчыны ідзе. Год беларускай жанчыны, жанчына галоўная і гэтак далей, што вось, значыць, і наогул Беларусь краіна для жанчыны, гэтак далей. Ну, вось што краіна, што дзяржава ўвесь час клапоціцца пра беларускіх жанчын. Але ўвесь час самі беларускія жанчыны не могуць не тое патрабаваць, а нават у голас заявіць, што ім патрэбна. І вось калі беларускія жанчыны гавораць, ну так патрэбна, каб былі пракладкі на, значыць, гэтых запраўках, гэта вызывае, ну вось нейкі такі шок, а ці сапраўды вам патрэбна, а значыць, у гэтым пераліку няма гэтага тавару. Няма пракладак у тым, што абавязкова мусіць прадавацца на аўтазаправачных станцыях і ў прынцыпе ў крамах, я так разумею, на гэтым і палягаў адказ запраўкі, сеткі запраўак. Да, што ці вам гэта патрэбна і што як быццам бы дзяржава, яна лепей разумее, што патрэбна яе грамадзянам і грамадзянкам, у якім аб'ёме, у якой колькасці, дзе. Там же было сказано, што на іншых як бы запраўках ёсць, а вось на гэтай няма. І вось я тады вось, ну як бы такі когнітыўны дысананс заўсёды ў мяне, што вы хочаце апекавацца людзьмі, вы хочаце як бы клапаціцца пра жанчын, але вы не хочаце, каб жанчыны былі самастойнымі, грамадзянскімі. Я ўжо не гавару пра палітычных суб'ектаў. Бок жанчыны вам кажуць, нам патрэбныя пракладкі на кожнай запраўцы. І нават яшчэ яны не кажуць пра тое, што яны мусяць там проста ляжаць у прыбіральні, каб імі можна было бясплатна скарыстацца, да? А хаця б, калі ласка, за грошы. Да? А дзяржава гаворыць, вы неправільна думаеце. І куча мужиков за імі. Да. Нет, мы так не думаем. Да. Да. Вот. Давайте яшчэ паразбіраемся. Вось. І тут вось вы якраз паказваеце, што, на жаль, грамадскае меркаванне таксама не па ўсіх пытаннях далёка адышло ад дзяржавы. Я таксама бачыла вось гэтыя каментары і наогул, ну як можна стыгматызаваць, значыць, вось месячныя, стыгматызаваць, ну, жаночую біялогію, вось, ну, як бы 21 стагоддзе ўжо. А як бы мужчыны вучаць жанчын, што вы павінны былі загадзя пра тое падумаць, а што это вы, значыць, такія, як бы, легкадумныя. Ну, не ведаю, а для чаго тады наогул існуюць запраўкі і магазины пры гэтых запраўках? Ну, тады пра ўсё трэба, як бы, падумаць загадзя і увогуле не трэба тады, як бы, каб яны існавалі. Ну, вось... І паглядзіце, значыць, жанчыны, як бы яны не ўспрымаюцца як тыя, хто прыходзіць на запраўку. Значыць, яны не ўспрымаюцца ні як вадзіцелі, што як быццам вадзіцелі гэта толькі альбо там амаль выключна мужчыны, што жанчыны там, ну, не ведаю, нават пасажыркамі не бываюць, альбо, ну, не праходзяць міма каля гэтых заправак, што як быццам гэта вось мужчынская тэрыторыя, там павінны быць вось тыя тавары, якія патрабуюць мужчыны, ну, а ўсе астатнія, як бы, ну, калі там застаецца месца на гэтых паліцах. Ну, зразумела, вось як бы такую мы атрымліваем сітуацыю. Наконт Мельнікавай, ну, напэўна, у мяне тут будзе кроху іншае меркаванне. Ну, гэтая тэма абмеркаваная, аб'яднаная тым, што і там ідзе грамадская дыскусія. У першым выпадку проста гэта яшчэ і дыскусія паміж грамадствам і дзяржавай. Да, а вось у выпадку з Мельнікавай у нас ідзе абмеркаванне гэтай навіны, і што можна сказаць, што кожная новая ітэрацыя, кожны новы факт падлівае вот нейкіх гендерных ізноў жа пытанняў і нюансаў. І вось што вы назіраеце? Вот. Ну, я назіраю перш за ўсё пра тое, што я б наогул бы не выносіла вось гэтую інфармацыю кіберпартызанаў у публічную прастору. Чаму? Я ўвесь час гавару пра медыапісьменнасць і пра развіццё крытычнага мыслення. Глядзіце, кіберпартызаны нам гавораць, у нас ёсць доказы, і сыходзячы з гэтых доказаў, атрымліваецца вось такая карціна.
І што тады як бы нам застаецца? Альбо верыць кіберпартызанам, бо так гэта арганізацыя, ну як бы мы давяраем гэтай арганізацыі, але мы самі праверыць нічога не можам. Усе доказы, якія нам даюць, альбо гэта доказы, вось нам гавораць, яны ёсць, але мы не можам вам іх сказаць, альбо гэта нейкія ускосныя доказы. І вось на падставе гэтых ускосных аргументаў і на падставе таго, што кіберпартызаны так сказалі, мы робім свае высновы. Рэальнае ўжо меркаванне наша фармуліруецца. Як быццам вось ужо ўсё даказана, ўсё як бы мы добра ведаем, і таму вось мы прыходзім да такіх высноў. І гэтыя высновы, ну, канешне, вельмі некамплементарныя да Анжалікі Мельнікавай, і я не разумею, на самой справе у нас няма падставаў да вось гэтых высноваў, да якіх як бы грамадскае меркаванне прыходзіць. І таму вось я яшчэ раз заклікаю як бы вельмі уважліва чытаць, вельмі уважліва слухаць тое, што пра гэта гавораць, і разумець, што гэта ўсё ж такі толькі ускосныя доказы. Так, ёсць інфармацыя пра кватэру, ёсць інфармацыя пра пашпарт прыкрыцця, але гэта яшчэ не значыць, што мы з гэтай інфармацыі можам вывесці вось 100%, што яна была агенткай, што яна тым больш добраахвотна на гэта пайшла. Мы гэтага нічога не ведаем. Мы не ведаем, у якіх абставінах гэта адбылося. А як яе, напрыклад, да гэтага прымушалі. Вось сітуацыя з дочкамі. Сітуацыя наогул з тым, што жанчына можа быць вельмі ўразлівая. Ну, пачынаючы, не ведаю, там з нейкіх інтымных фота, якімі маглі шантажаваць, там, там нейкай іншай інфармацыі. І вось у нас няма пра гэта дакладных доказаў, няма дакладных сведчанняў. Таму вось а мы пачынаем як бы размаўляць, якой жанчынай была Анжаліка Мельнікава. І вось таксама я што назіраю, мы увесь час як быццам гатовыя абараняць толькі бездакорных і ідэальных жанчын. Вось калі жанчына там, ну не ведаю, вось рэальна ідэальная, вось тады мы як бы становімся на яе бок. А жанчыны, ну, такія самыя людзі са сваімі моцнымі бакамі, са сваімі слабымі бакамі, са сваімі хібамі, са сваімі, можа, нейкімі несімпатычнымі нам якасцямі. Але яны таксама людзі, і як бы яны патрабуюць, ну, вось, не ведаю, усё ж такі, каб мы выносілі свае высновы на падставе ўжо такой вельмі дакладнай і праверанай інфармацыі. Вось, здавалася, з'явілася нават інфармацыя, дзе жыве Анжаліка Мельнікава. Але за гэты час мы не атрымалі ніякіх доказаў, не ведаю, ад суседзяў, ад людзей, з якімі, ад бацькоў, напрыклад, сяброў яе дачок, альбо там ад нейкіх настаўнікаў, альбо я не ведаю, ад жанчыны, якая бы сказала, вось я хадзіла ў паліклініку рабіць прышэпку там сваёй дачцэ, і мы сядзелі побач з Анжалікай Мельнікавай і яе дачкой. Ну вось нават такой інфармацыі у нас няма. А мы ўжо, што называецца, вось вынеслі маральны прысуд. Вось як яна магла, што значыць там яна здрадзіла і гэтак далей. Але ў нас няма для гэтага доказаў. Сябры, мы дачакаліся ў чаце трансляцыі каментара «Сідорская права». Я думаю, што на гэтым мы можам скончыць наш сённяшні стрым з даследчыцай медыа, улады і гендеру Ірыны Сідорскай. Вельмі насычаны і вельмі змястоўны, як звычайна. Дзякуй вялікі, Ірына Владзіміровна. Павел Свердло працаваў пры мікрафоне. Сябры, пачуемся на Еўрарадыё.